ты не спрабуй, я мацнейший! Ай, я больш спартыўная! Хто бы гаварыў, я заўсёды першы! А з гэтым мы яшчэ можам і паспрачацца! А я гавару, што нават і спрабаваць не трэба, я пераможца! Космічнае прывітанне вам, Топа і Яна. Добры зорны вечар і вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Эліна! Ты так незнарок з'явілася, а ў нас тут спаборніцтва вялікае ішло. Ага! Цягаць канат туды-сюды, гэта вы спаборніцтвам называеце? Ну, яшчэ якім? Лепш папрасіце мяне, і я навучу вас рабіць касмічныя вузлы. Ой, а такія ёсць? Ірыначка, покажи зараз які-небудзь касмічны вузельчик. У нас у космосе ўсё ёсць. Глядзіце і вучыцеся. Калі ласка, зорны вузельчик гатовы. А дзе вузельчик? Тут толькі бантик. Гэта у вас бантик, а у нас у космосе гэта самы модны вузельчик. Вузлы для таго, каб моцна трымаць. А што бантик можа трымаць? Ой, як з вами складана. Кажу, што бантик самы модны вузельчик у космосе, ды ўсё. Ой, гэта мы ўжо зразумелі. Слухайце, вы мяне зусім загаварылі, а ў мяне ж да вас важная справа была. Важныя справы мы вельмі любім. Ага. І таму так забалбаталіся, што я зусім забылася на сваё заданне. Мы не балбаталі, Эліначка. Гэта ты пачала нам касмічныя вузельчыкі паказваць. Давайте пакуль забудземся на вузельчыкі, а лепш настроімся на маё заданне ад прафесара Марса Нептунавіча. Ой, а ён у цябе строгі? Ну, як сказаць, ён проста не любіць, калі яго вучні не выконваюць хатняе заданне. Ды што за заданне, Эліна? Давай мы дапаможам табе яго зрабіць. Заданне ў мяне такое: праверыць, ці хутка дзеці на зямлі засынаюць. А мы табе, Эліначка, можам паказаць. О! Так. О, глядзі. Бух! Бух, і адразу засынаюць? Не, Топа спачатку згадае, колькі цукерак з'еў за дзень, а потым уже можна заплюшчыць вочкі. Так, трэба запісаць. Усе дзеці зямлі спачатку лічаць, колькі цукерак з'елі. Не ўсе, а толькі наш Топа. Не ўсе? Тады выкрэсліваем. А я перад сном абавязкова ўспамінаю ўсіх сваіх сябровак, што з імі гулялі. Ага, успамінаць сябровак. Трэба запісаць. Усе дзеці зямлі успамінаюць сваіх сяброў і тое, што рабілі за дзень. Гэта не ўсе, а толькі Янка. Зноў выкрэсліваем? Выкрэслівай, выкрэслівай. Ой, з вами я працаваць над сваім заданнем буду бясконца. Пішу, закрэсліваю, пішу, закрэсліваю. А мой зорны настаўнік Марс Нептунавіч не любіць, калі яго вучні нешта закрэсліваюць. Ён гаворыць, што так атрымліваецца не сур'ёзная праца, а адзін зорны пыл. Ой, пыл нам не патрэбны. Так, давайте спачатку і па парадку. Што робяць дзеці зямлі, каб хутка заснуць? Эліна, вось я, напрыклад, магу баранчыкаў падлічыць. Баранчыкаў? Якіх такіх баранчыкаў? Да не гэтых, а тых, што на небе лётаюць. У вас ёсць лятаючыя баранчыкі? Не, гэтых баранчыкаў трэба ўявіць, калі заплюшчваеш вочкі перад сном. Уявіць? Ну, давайте паспрабую. Так, заплюшчваю вочкі. Эліначка, паляцелі баранчыкі. О, яшчэ як. І ты засынаеш. Якое тут? Яны такія прыгожанькія, што мне хочацца кожнага падлічыць. Тады адкрывай вочкі. Ты так будзеш лічыць баранчыкаў да самай раніцы. А так, спаць мне зусім не хочацца. Атрымліваецца, што на цябе, Эліначка, зямныя спосабы зусім не дзейнічаюць. Атрымліваецца, што так.
А ёсць у вас яшчэ якія-небудзь спосабы? А то ж мне трэба навуковую зорную працу дарабіць. Марс Нептунавіч будзе незадаволены, калі не зраблю. Янка, давай паспрабуем яшчэ адзін спосаб нашай касмічнай госці прапанаваць. Ёсць яшчэ? Расказвайце хутчэй. Так, наши дзеці спачатку глядзяць цікавы мультфільм, а пасля яго такія сны цудоўныя прылятаюць. Мультик? Ой, як мне падабаюцца вашыя мультфільмы. Чаму ж вы адразу не расказалі мне пра гэты спосаб засынання? Давайте хутчэй глядзець мультик. Так, давайте. Вечерний мультфильм пачынаецца. Ой, які цудоўны мультик. Мне вельмі хочацца паглядзець яго працяг у сне. Зараз паглядзіш. Толькі спачатку перад сном усе нашы дзеці мыюць тварыкі, чысцяць зубкі, а пасля кладуцца ў ложачкі і слухаюць калыханку. Калыханка – гэта абавязкова. Яе можна нават слухаць з заплюшчанымі вачыма. Ага. Пакрысе на расе. Эленачка, спачатку мыць тварык. Добра. Калі я нічога не пераблытаю, я атрымаю вышэйшую зорную адзнаку ад свайго настаўніка. Добрых усім зорных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Покрысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.